Пам-пам-пам. Відзік. І ви нічого з нами не зробите, але у нас знову у ефірі Microsoft і Xbox. І знову Ну, я так. наконец-то обосраліся. Ну, Так, давай. гэта ўжо я не ведаю, который раз мы хаваем Xbox, але Microsoft просто нам не пакідае магчымасці Ніяк. не абмеркаваць гэта. Так, таму што чарговы раз Microsoft вырашыла патрапіць у навіны Відзіка, патрапіць А мы іх папярэджвалі. Мы ім гаварылі, а яны нас глядзяць. Мы ведаем, што яны глядяць. Філ. Ну, Ну, Філіп, ёкарны заканчвай. Філіпка, сынок, ну ёкарны, ну што ты нарабіў? Вось, паговорам пра вадкі-кал. Microsoft закончыла з набыццём гульнявых студый і прынялася за іх аптымізацыю. На мінулым тыдні кампанія зачыніла некалькі гульнявых студый, іх агулам 4, адна там пра мабілкі, яшчэ там нейкая, і дзве галоўныя, за якіх і паўстаў увесь сыр-бор. Гэта студыі распрацоўшчыкі Redfall, Arkane Austin і распрацоўшчыкі Hi-Fi Rush, Tango Gameworks. Tango Gameworks яны яшчэ рабілі Evil Within і Ghostwire Tokyo, але я, пэўна, магу памыляцца, дакладна не памятаю. Некаторыя члены каманды Arkane Austin далучацца да іншых студый для працы над праектамі у Bethesda. Папярэдняе абнаўленне Redfall будзе апошнім, паколькі Microsoft спыняе ўсе распрацоўкі гульні. Серверы застануцца онлайн, каб гульцы маглі атрымліваць асалоду ад гульні. Не ведаю, колькі там онлайн у Redfall, але, пэўна, не вельмі вялікі, хутчэй за ўсё. Тым, хто набыў Hero DLC, прапануюць кампенсацыі. Там яшчэ некае DLC, оказывается, было. Яго людзі інвеставалі, штосьці павінны былі палучыць па перадзаказах сваіх, але ўжо нічого дакладна не палучаць і не атрымаюць, і нейкім чынам Microsoft усё гэта будзе кампенсаваць. Распрацоўшчык Hi-Fi Rush Tango Gameworks зачыняецца цалкам. І здаецца, што ніхто з членаў каманды далучацца да нейкіх іншых студый Bethesda не збіраецца. Нагадаю, што Hi-Fi Rush выйшла ў мінулым годзе, і яна апынулася на дзіва цікавай гульнёй. Гэта у яе даволі незвычайная стылістыка такая мульцяшная і геймплей незвычайны, таму што гэта умоўна рытм слэшер ці штось такое, дзе табе пад музыку трэба было трапляць, пад музыку, карацей, біць на стылі ўсіх сваіх супернікаў. Гульня незвычайная, яна сапраўды выйшла цікавая, але з ёй была адна вялікая, проста гіганцкая праблема. Яе анансавалі на нейкім з мерапрыемстваў Xbox, на нейкім з мерапрыемстваў Xbox, і яе анансавалі і ў той жа час адразу ж выпусцілі ў Game Pass. То бок пра яе ніхто нічога не ведаў, яе вось паказалі на нейкай агульнай прэзентацыі, яна адразу з'явілася, яе адразу выкінулі ў Game Pass, каб там змаглі гульцы гуляць, і ніякіх шансаў на тое, каб яе куплялі, каб пра яе даведаліся гульцы. Ніякага маркетынга, карацей, у гэтай гульні не было. Прайшоў год, казалі, дарэчы, я зараз знайду, Аарон Грынберг, віцэ-прэзідэнт па маркетынгу гульняў Xbox, пісаў тады ў сваім твітары, што Hi-Fi Rush стаў для платформы выніковым хітом ва ўсіх ключавых вымярэннях і чаканнях. То бок, чалавек, віцэ-прэзідэнт па маркетынгу, які павінен быў займацца маркетынгам гэтай гульні, гульня не атрымала ніякага маркетынгу, ён сказаў, што насамрэч яна, слухайце, перайзышла ўсе нашы чаканні і апынулася проста выніковы хіт. Дарэчы, шмат якія журналісты, гульцы, у прынцыпе, называлі Hi-Fi Rush адной з лепшых гульняў, эксклюзіваў, прынамсі, Xbox мінулага года, таму што гэта было сапраўды нешта самабытнае, незвычайнае, і скардзіліся на тое, што гульні не далі шансу на тое, каб неяк раскрыць сябе ў продажах. Яе проста выкінулі з вакна на галовы геймераў, і на гэтым усё
і закончылася нядаўна. Дарэчы, яна выйшла на PlayStation 5. Так. Вось калі цікавіць, І наколькі я памятаю, у Xbox вельмі задаволены. Пэўна, грашыма ці, ну, нейкімі там продажамі, тым, што там адбылося, так што будзем чакаць далейшых пераходаў на PlayStation. Гульняў усіх тых таго той невялікай колькасці эксклюзіваў, якія ёсць у Xbox. Ну, пра эксклюзівы Xbox там 9 чэрвеня будзе, здаецца, новая прэзентацыя Xbox Games Showcase. Там увогуле пачынаецца умоўная E3, так што у нас будуць такія гарачыя дзянькі. Ну, карацей, там павінна і гірзы новыя паказаць, яшчэ нешта новае паказаць. І хутчэй за ўсё мы даведаемся пра шмат яшчэ якіх гульняў, якія выйдуць на PlayStation 5 ад Xbox. Калі вяртацца да сітуацыі са звольненымі супрацоўнікамі, закрытымі студыямі, Tango Gameworks незадоўга да знішчэння гэтай студыі яна займалася тым, што пітчыла сіквел Hi-Fi Rush, другую частку гэтай гульні. Яны, ну, для Microsoft яны збіраліся рабіць нейкі працяг. Arcane Austin, ну, закрываюць, прынамсі, толькі Arcane Austin, там яшчэ ёсць Arcane іншае падраздзяленне, парыжскае. Леонаўская. Леонаўская, ось. Яна застаецца існаваць, але вось Остинаўская студыя планавалася, што яны вярнуцца да Immersive Sim'аў. Яны збіраліся набіраць людзей, каб рабіць наступную гульню ў свеце Dishonored. У іх таксама быў пітчынг на гэты конт. Яны хацелі зрабіць наступную Dishonored. А пітчынг гэта што? Ну-ка патлумач. Гэта калі у цябе ёсць умоўна ідэя гульні, як яна будзе гуляцца, што ў ёй будзе рабіцца, і ты просто расказваеш умоўным інвестарам ці людзям, якія адказваюць за тое, каб даць табе грошы, даць табе дабро на тое, каб працаваць над ёй. Вось. Зразумеў. Так. Ну, вось яны, ну, говори. Не, працягвай. Не, так ты это самае, ты ж гаварыце. Карацей, Dishonored хутчэй за ўсё мы ўвогуле больш ніколі не пабачым. Дакладна мы не пабачым яго ў бліжэйшае дзесяцігоддзе, таму што распрацоўка гульняў зараз цягнецца там па 5 з нечым гадоў мінімальна. І верагодна, што ў бліжэйшыя 5 гадоў у Microsoft не з'явіцца жаданне зрабіць новую Dishonored, таму што яны зараз заняты аптымізацыяй пасля таго, як набылі Activision Blizzard за $69 мільярдаў. І на бліжэйшыя 10 гадоў мы пра Dishonored хутчэй за ўсё нічога больш не пачуем. Гэтую франшызу можна пахаваць. Таксама Microsoft... Я вакол гэтай гісторыі крыху... Не, ўсё гэта хранова. Усіх звольнілі, гэта не кайфова. Зразумела. Просто я вось нават зараз просто гляжу. Самы Dishonored. Другі Dishonored, наколькі я бачу, якраз таки рабіла Arcane Leon. То бок, калі яны... Я не да таго, я не ведаю, якія там паміж імі те самае взаимаадносіны, можа і там, ну, але ж не трэба ж казаць, што яны цалкам закрылі Arcane. Arcane-то застаўся. Так, але Dishonored больш не будзе тут. Ну, калі яны там афіцыйна сказалі, што не будзе, это тады, канешне, іншы. Але факт таго, што ну там нейкія супрацоўнікі засталіся, якія нешта яшчэ разбіраюцца. Я ні ў якім разе нікога не абяляю, не гавару, што там усе у Microsoft, у Xbox там все добрыя людзі. Не, просто што Arcane ўсё яшчэ існуе, просто закрылі адзін з офісаў, адно з крылаў. Ну, скажем так, да, палову студыі закрылі. Другая палова, Leon, наколькі я ведаю, зараз займаецца тым, што працуе над Блэйдам. Так, быў анонс, што з яго атрымаецца, яшчэ вялікае пытанне, але будзем за гэтым сачыць. Таксама Microsoft па чутках плануе правесці яшчэ больш скарачэнняў, нават пасля зачынення вось гэтых студый. Рэструктурызацыя праходзіць у рамках шырокамаштабнай ініцыятывы кампаніі па скарачэнні выдаткаў, якую па-ранейшаму не завяршылі. Пасля таго, як Microsoft купіла ось Activision Blizzard за $69 мільярдаў, кіраўнікі карпорацыі сталі больш пільна сачыць за гульнявым падраздзяленнем, той же Сацья Надэла. Падобна з гэтым і звязана правядзенне рэструктурызацыі з мэтай скараціць выдаткі, якія
Скарачаюць як толькі могуць. Ну, панакуплялі, цяпер скарачаюць. Вось такі у нас эфектыўны менеджмент. Цяпер я тады можна працягну про Xbox, што ну зразумела, што это ж не просто Microsoft, вы ж разумееце, што это в першую чаргу ідзе размова про Xbox, конечно же, як іх флагман гульнявы. Было View інтэрв'ю вялікае з Сарай Бонд, это у нас прэзідэнтка Xbox на бягучы момант. Яна дала інтэрв'ю для Bloomberg і нейкія такія вытрымкі з яго наконт гэтых усіх сітуацый, якія адбыліся. Яна, значит, што яна сказала? Яна адзначыла, што апошнім часам індустрыя не расла і затраты і час на вытворчасць маштабных гульняў павялічыліся. Наверное, яна як бы падкрэслівае, што яны занадта шмат праектаў распачалі, якія просто, пэўна, не выцягнулі і, пэўна, чакалі з іншых праектаў, якія ўжо выйшлі, нейкіх большых прыбыткаў, але, пэўна, нешта пайшло не па плане. Яны зараз спрабуюць адначасова дапамагаць усёй сферы, чтобы гэта не значыла, я не ведаю, наколькі яны клапацяцца за ўсю гульнявую сферу, і забяспечыць устойлівасць уласнага брэнда ў падобныя пераходныя перыяды. Усе кажуць пра гэты самы пераходны перыяд, як кажуць, яго, пэўна, можа і не існуе, але яны яго бачаць. Як і ўсе астатнія канторы, якія не ведалі, як звольніць супрацоўнікаў, чакалі, пакуль хто-небудзь першы заляціць пад удар журналістаў і геймераў, а потым пад шумок усе рэзка пачалі давай звальняць людзей. У Xbox і Microsoft адчуваюць адмысловую адказнасць за тое, каб іх гульні, прылады і сервісы існавалі ў любы час, нават калі індустрыя не расце. Бонд таксама адзначыла, што прымаць рашэнне аб скарачэннях заўсёды цяжка. Ім яны там усе плачуць і доларамі ўціраюцца ў гэты момант. Навіны, пра якія мы аб'явілі раней, выступаюць вынікам гэтых працэсаў, і мы імкнемся забяспечыць здароўе бізнесу ў доўгатэрміновай перспектыве. Бонд адзначыла, што прыхільнасць Xbox да ўласных студый працы з партнёрамі не змянілася. Важнасць Bethesda для кампаніі таксама застаецца высокай. Менеджер назвала серыял па Fallout прыкладам удалага супрацоўніцтва. Глядзі, каб толькі што серыял па Fallout не стаў адзінай прычынай, чаму яны яшчэ і Bethesda не разагналі. Вось, паводле яе слоў, зараз у Xbox спрабуюць дапамагчы людзям, якія трапілі пад скарачэнне. Такая гісторыя. Дарэчы, просто каб вы разумелі, чаму яна сказала пра Bethesda, таму што і Bethesda, і Arkane, і ўсе астатнія яны належалі ZeniMax Studios. А ZeniMax ужо як бацькоўская, яна ўжо належыць Xbox вышэй па іерархіі. Што да поспехаў гульняў, то Бонд сказала, што для кожнага тайтла свае крытэрыі. Яна паўтарыла, што рашэнні накшталт закрыцця студый прымаюць з улікам будучыні ўсяго гульнявога падраздзялення. Яна падзялілася данымі па тым, як паказваюць сябе гульні Xbox на PlayStation, але адзначыла, што рашэнні па іх партаванні прымаюць асобна. Аднак у кампаніі натхнёныя прыёмам нядаўна выдадзеных на PS тайтлаў. Як бы бачыш, значыць, яны ўсё ж такі у гэтым кірунку будуць, пэўна, развівацца, калі яны... Ну, слухай, усе гэтых заявы эфектыўных менеджераў, яны і пра Hi-Fi казалі, што гэта супер гульня, якая это самая. Таму я увогуле зараз бы на мільярд дзяліў бы ўсе гэтыя... Я разумею, я сапраўды, я цалкам разумею логіку буйных кампаній, якія панабіралі ўсякіх дробных кампаній, шмат праектаў, і тут разумееш, што нешта грошы куды ў трубу улятаюць, і нешта неяк трэба скарачаць, і нешта трэба недзе ўціскацца, ці нешта ад чагосьці пазбаўляцца. Гэта як бы такі бізнес у іх. Але я не разумею, вось няўжо у вас не было што іншае цекчы менш важнае? Ну, той самы Hi-Fi Rush, мне падаецца, гэта якраз такі той кірунак, у якім можна якраз такі зарабляць грошы. Зараз укласціся ў распрацоўку другой часткі. Ну, тыпу, гэта тое, адкуль можна зарабіць грошы. Слухай, мне падаецца, з улікам таго, што зараз Xbox Gaming, па сутнасці, стаў Microsoft Gaming, то бок за імі, над імі паставілі кантроль з боку галоўнай кампаніі, яны ўжо там не самі па сабе вошкаюцца пасля таго, як гэтулькі грошай выдалі на набыццё ўсіх гэтых студый,
то хутчэй за ўсё там просто які-небудзь таксама эфектыўны менеджер, у якога ёсць які Excel табліца, гульню ў вочы не бачыў ніколі. але ў яго ёсць Excel табліца, дзе насупраць кожнай студыі там пазначана вось столькі-то супрацоўнікаў, апошняя гульня зарабіла то столькі-то, яны просто адсарціраваў па тыпу колькі там хто менш за ўсё зарабіў. А яны не глядзелі на тое, што прычынай таго, што яны так мала зарабілі, пры тым, што гэта былі добрыя гульны, гэта якраз такі у гэтых усіх эфектыўных менеджерах і заключаецца. Яны, можа быць, нават той самы эфектыўны менеджер не супаставіў, ты паглядзеў, што Hi-Fi Rush прынесла нешмат. Ён не супаставіў гэту слупок з тым слупком, дзе ў іх прыбыткі ад геймпаса, у які самым геймпасе гэты Hi-Fi Rush быў. Ну, тыпу, а яны ж, слухай, яны ж нават не могуць... Не, ну яны могуць, канешне, адсачыць, колькі людзей згуляла ў геймпасе, у Hi-Fi Rush. Але пытанне тут у тым, што Hi-Fi Rush, у яго не было шансаў нават нейкім чынам згенераваць дадатковую колькасць падпісак у геймпас. Таму што без маркетинга, без таго, што ты расказваеш людзям, што вось выйдзе у нас такая-то гульня, яна вось такая-то класная, не класная. І калі б я хтосьці захацеў паспрабаваць, яны там забачылі, у нас не было гэтага геймпаса. Яны падпісаліся ў там дзень выхада прыкладна гэтай гульні. І ты бы бачыў, што вось па гэтаму спайку там была нейкая зацікаўнасць да людзей. А яе просто выкінулі увогуле без ніякага анонса. Просто вось яна у сторы ідзіце гуляць. Гэта такі ўжо дзе быў... Я чамусьці думаю, справа тут у тым, што ніхто з тых, хто займаўся не маркетынгам, там не продажам, нічым гэтым, не былі ўпэўнены ў Hi-Fi Rush нават на палову. Хутчэй за ўсё яны ўспрымалі гэта проста як нейкую часазабаўлялку, якая проста як дадатковая гульня. Вось мы вам я пакажам, вось калі ласка, яна ўсё геймпас, хочаце гуляце. Яны хутчэй за ўсё і не чакалі, што гэта гульня настолькі ўразіць і настолькі прыцягне да сябе ўвагу. Так бы, безумоўна, яны б, канешне, склацілі вакол яе бы нашмат гучнейшую маркетынгавую кампанію, каб былі больш упэўнены ў ёй. Это так, гэта якраз такі пра геймерства, пэўна, вось гэтых людзей, якія там кіруюць геймерскай канторай. Калі памятаеш, у нас ужо аднойчы ўсплывала ў размове пра тое, што вось гэтыя гульнявыя хантары, якія ў геймпас там нейкія гульні збіраюцца, шукаюць, там дадаюць, нейкім чынам вядуць нейкія перамовы, як яны Baldur's Gate 3 хацелі там за пару мільёнаў купім вось гэту медіокр гульню, типа сераднячок такі, ну, як дадатачак да геймпаса будзе суперскі. Па выніку іх чуйка гэта, ведаеш, як свіня і апельсіны. Яны разбіраюцца ў гэтым, ну, неяк вельмі слаба. Не, ну, трэба прызнаць... Що зрос? У мяне там гэта камары на забойнік. Забойца там такая штуковина, яна б'е токам камарой, яна даволі гучная. На нейка муха заляцела. Що я гаварыў? Я нейкая думка была. Ладно. Што пра... Не, ну, там нехта ўсё ж такі нешта крыху разбіраць, той же сам Manor Lords дадалі ж. Разумееш, неяк жа яны спрацавалі на... Ну, слухай, ведаеш, чаму яно спрацавала? Таму што пра Manor Lords, як мне падаецца, было просто 3 мільёны віш-ліст у Стыме, і адна гэта ўжо. А тут пытанне ў тым, наколькі за які тэрмін да інфармацыі пра гэтых віш-лісты яны, тыпу, зладзілі гэта ўсё. Ну, гэта мы не даведаемся. Што там яшчэ я хацеў сказаць пра гэтую цётку, што нагаварыла там нешта 3 вядра вады. Ну, што яна адзначыла, што кампанія не збіраецца змяняць падыход да папоўнення геймпаса, і сёлета падпіску папоўніць некалькі буйных гульняў ад унутраных студый. Пры гэтым яна не удакладніла, ці ўйдзе ў лік наступная Call of Duty. Ўсё ж такі трэба пачынаць хоць нейкія збіраць эти самыя плюсы з набыцця Activision. Ось, так што, ну, не ведаю, ці будуць яны іх дадаваць. Зрабіць Call of Duty эксклюзівам геймпас, гэта, канешне, будь здароў было бы. Але, наколькі я памятаю... Зарабіць можна было б больше, мне падаецца, з гэтага геймпаса.
Так, і гэта ж, наколькі я ж памятаю, праблема ж якраз таки Call of Duty была з адной з асноўных пры гэтых разбірацельствах, што ты как тыпу, Ну так, што на ім якіх ім ж, наколькі памятаю, забаронена рабіць яе эксклюзівам, тыпу, што так, па так. гэтай справе, таму што гэта занадта буйны брэнд. Вось. І що то ні, це ж яшчэ я знайшоў цікавую інфармацыю пра вось гэтыя пра карпорацыі, не інфармацыю, а такі каментарый і просто на разважанне, так? Значит, это просто каментарый ў інтэрнэце, я не ведаю нават, дзе гэта было напісана, але недзе было напісана, ці нейкім у нашай прасторы, ці ў заходняй. Значит, гэта каментарый нейкага чалавека, просто так. Буйныя карпорацыі заўсёды займаюцца адным і тым жа, знішчаюць канкурэнтаў. Якім словамі, лозунгамі, намерамі гэта ўсё не прыкрывалася. Галоўнае для карпорацыі дамінаванне на рынку. Карпорацыям невыгадна рабіць дызонарды, таму што гэта дарагі якасны прадукт, які да таго ж можа не купіцца і прынесці занадта мала грошай. Тыя, хто гралапаніў, што зараз пад Microsoft распрацоўшчыкі нарэшце пачнуць, гэта пэўны час таму, пачнуць рабіць нармальныя гульні, як мінімум наіўны чалавек. Канторы скупляюць не для таго, каб павялічыць аб'ёмы якасных гульняў, а каб якасна ухіліць патэнцыйную канкурэнцыю, правесці рэструктурызацыю, пакінуць сабе патрэбны персанал, а ўсіх астатніх адправіць на вуліцу. І гаворка ідзе не аб імгненным прыбытку і не аб імгненных стратах у выніку той ці іншай буйной здзелкі, а аб стратэгіі выжывання, разлічанай на гады. Куды больш выгадна паніжаць якасць гульняў і афармляць і фармаваць у гульца звычку гуляць у гэтай нізкаякаснай гульні, прытым з тым жа коштам, якое магла б мець тэарэтычная Dishonored. Працы менш, грошай больш, адсутнасць канкурэнцыі. Калі не працуе ці працуе дрэнна, паўтарыць. Не выйшла сёлета, выйдзе ў наступным годзе. Калі азірнуцца на гісторыю гульнявой індустрыі, то вялікасць колькасць таленавітых распрацоўшчыкаў, трапіўшы ў склад буйной карпорацыі, проста знікаюць. Карпорацыі заўсёды былі забойцамі таленавітых распрацоўшчыкаў, таму што таленты альбо павінны працаваць на карпорацыю, альбо павінны месці вуліцы. Для мяне кропкай усведамлення гэтага факту стала, там пра Westwood Studios нешта не зусім зразумела. З таго часу адбылося мноства такіх вось забойстваў, і схема заўсёды была адной і той жа. Той, хто рабіў добрыя якасныя гульні, сыходзіў, альбо яго куплялі, альбо куплялі і ставілі каманду на адкрыта кепскі праект і затым ухілялі. Тут уже, конечно, такая ўжо пайшла больш тэорыя змовы. Але, у гэтым усім ёсць. Зноў зараз падумайце гэта. Супраць карпорацый. Я уже забыл, кто сацыяліст, я за карпорацыі. Ладно. Ідэя такая, што тут ідзе размова пра доўгатэрміновую і зарабіць не канкрэтна на нейкай адной, а кіраваць рынкам, быць панад рынкам і глядзець, што на ім адбываецца. Гэта нашмат важней, чым ствараць нейкі канкрэтны прадукт у нейкай канкрэтнай студыі. Я памятаю, калісьці ў першых відзіках я рабіў такі прыклад, я калісьці там цікавіўся футболам, я паўтару гэты прыклад. У Сербіі чэмпіянат па футболе у Сербіі, і значыцца там я про футболе, я не памятаю, як правильно гаварыць. Няхай не то самае, на слух мяне не падвесяць за гэта. Значыцца, там ёсць некалькі сур'ёзных супернікаў, якія адно з адным увесь час змагаюцца, і ёсць і адна з каманд, называецца Царвена Звезда, гэта чырвоная зорка. Я думаю, што шмат хто пра яе чуў. Там є такія фанаты баявыя, не дай бог. І у іх ёсць, была іншы час, калі я гэтым цікавіўся, была такая даволі цікавая стратэгія працы на унутраным футбольным рынку трансфераў, што яны ў першую чаргу, набываючы гульцоў ва ўнутраным чэмпіянаце у ўнутраных каманд, яны часта карысталіся ідэяй таго, што ім кагосьці трэба купіць не таму, што ён ім трэба, гэты гулец, а набыць яго для того, каб ён не дастаўся камусьці. Не было важна, што мы яго набудзем, і ён там
не прынясе нам нейкіх там супергалоў ці яшчэ нешта, мы можа яго просто потым перапрададзім крыху танней ці за тыя же грошы ў нейкі іншы клуб, але канкрэтна ў гэтым сезоне ён там на добрай форме ён не прынясе карысць іншай і нашаму суперніку. І вось гэта логіка трансферная, ну яна існуе. Бок як таму да таго, што як бы іншыя ідэі пра розныя вось гэта, што здыміце свае шапачкі з фальгі з галавы, што пра тэорыі змоў, але гэта ну можа такое быць. Такое можа існаваць. Логіка таго, што не дзеля прыбытку ты нешта робіш, а дзеля разбурэння ў кагосьці іншага ці не стварэнне не для таго, каб дакладней для таго, каб не стварыўся яшчэ адзін табе канкурэнт. Паспець яго учапіць, пакуль ён яшчэ не вырас. Вось. Ну, такая крыху, канешне, з душком. З душком, я згодны. Я такое не люблю. Як толькі я бачу корпорацыя, я далей не чытаю, але я ўсё ж таки гэта агучыў проста як плюралізм поглядаў у відзіку, каб і прадставіць і нашых гэтых сяброў, хто бачыць паўсюль масонаў і іншых таксама. Вось, так што вось нейкая такая гісторыя ўся гэта з Xbox'амі і з Microsoft.